Так, назва ёсць, стрым ёсць, тэг ёсць. Нібыта ўсё окей. А, нават якасці няма. Хе-хе-хе. Нават якасці няма. І не будзе. Вітанкі, Алексеевич Бро, вітаначкі. Так, перший. Вітанкі, Теншик. Музычка мне ўжо падабаецца. Спадзяюся, непасрэдна ў саміх калідорах яе будзе менш, таму што ў калідорах трэба, каб быў скразняк, каб была цішыня, каб была змрочнасць і непакой. Як вы бачыце, я трошки адбіты на всю галаву. Гэта маё найпершае праходжанне, і я адразу ставлю складанасць максімальную і ставлю рэжым старой школы. То бок у нас не будзе мапы. Будзем швэндацца без мапы. І ўсё гэта абсалютна без досведу ў гульні. Таму што? Таму што пячоры, калідоры, падзямелі. Все, як я люблю. Не трэба нам спрашчаць сітуацыю, наадварот, трэба пагоршыць яе. Зраблю сабе трошки цішэй. Ну, нібыта мы гатовыя. Вітанкі Рыгана, вітаначкі. Вітанкі Пюрбай. Всім вітанкі ад ніндзі і блахастага. Все, як бачыце, максімальная складанасць. Сабраліся. Зараз будзем атрымліваць люлей. Нямецу хоча прайсці мой застып з беларусамі. Вядома, ён хоча. Вядома, ён хоча, Алексеевич Бро, божухна, ну кожнага разу. Беларусізатараў не тое, каб шмат. І, адпаведна, все мы радыя, калі з'яўляецца новы. І, адпаведна, усе адразу хочуць прайсці гэтую гульню. Ну, шо ж такое, ну? Рыгана, дзякуй за штосьці зялёнае. У меня сёння з сабой гарбатка, ёсць вода, ёсць бутерб з доктарскай каўбасой, ёсць банан. Да паходу ў падзямелле гатовыя. А так, вітанкі паватата. Агуркі скончыліся. Гарбатку не падрыхтаваў. Бяжы за гарбаткай. Я пакуль што яшчэ распавяду, што я аніводнага разу ў гэтую гульню не гуляў, і адразу паставіў цяжкую складанасць максімальную і рэжым старой школы. Зараз будзе весела. Падазраю, што першая лакацыя яны ўсё адно будуць успрымацца як туторыял. Адпаведна, згубіцца нельга будзе, але вось потым, чым далей, тым далей, тым больш будзе магчымасць менавіта згубіцца. Я спадзяюся, што вось гэты рэжым старой школы нам дасць купу досведу цікавага. Так, упэўнены. Вы мяне ведаеце, я люблю губляцца, і я не люблю, калі мапу падрабязна. Вось, калі мы гулялі ў Алана Вейка, я там рэгулярна заліпаў у мапу. Таму што там усё пазначана, ўсё так прыгожанька раскідана. І гэта, ну, не настолькі цікава, асабліва з улікам таго, што ў канцы гульня ў нас перавярала. Яна перавярала, наколькі мы вывучылі гэтыя лакацыі, таму што калі мы в гэтых лакацыях апынуліся з Аланом Вейкам, у нас мапы не было. І трэба было дзейнічаць, апіраючыся выключна на свае ўспаміны. Вось гэта быў цікавы момент. Такая вось халера. Досвед будзе цікавы. Ну так, менавіта.
Я нават думаю, што наша першая спроба 100% скончыцца непаспяхова, мы памрэм дзесьці, магчыма яшчэ на самым пачатку, але ну гэта нармальна. В гэткіх месцах гэта нармальна. Памерці ў калідорах месца, якое называецца Грымрак, ну, не сорамна. Мы яшчэ памрэм і вернемся. Все, карацей, цяжкая складанасць, старая школа панеслася. Гара Грымрак. Беларусізатара на гульню няма, але ёсць украінізатар. Таму мы сёння зноўку чытаем украінскай. Так, вяршыня панад хмарамі, тудэма-сюдэма. Карацей, я так разумею, нас на дырыжаблі заносяць на самы-самы верх, каб мы скрозь гару пролезлі до самага яе нізу, і калі мы пролезем, нас выбачаць, а мы насамрэч гэтае самае зэкі. Дырыжабль намагаецца набраць вышыню, кіруючыся да вяршыні. А, ось, бачыце, гэта нас вядуць. Нас 4 чалавекі, 4 істоты. Скаваныя цяжкімі ланцугамі, 4 засуджаных выходзяць з карабля. Карацей, вось нас піхаюць з самай вяршыні, нам трэба пролезці ўніз, нас ось на вяршыні пхаюць, і ў той момант, калі нас пхаюць, нас выбачаюць, але не факт, што мы выжывем. Там больш было намалявана? Ну, я бачу толькі тое, што бачу. Во, ось мы ляцім. Во, як толькі мы трапляем у пашчу вяршыні, нашыя злочыны выбачаюцца. Але не факт, што мы дажывем да свабоды. Уи! Гульня старая, можна сказаць, старая. По моему разумению, яна новая, таму што яна якога 2000-го. Не 2000-го. Якога яна года, божухна. Давайте зазірнем, каб потым не вяртацца да гэтага пытання. 2012-го, то бок супер новая насамрэч гульня. Але дастаткова ўжо старая. Быццам разлічаная не на тое, што ты будзеш памятаць, дзе што і бегаць без мапы, а на тое, што ты бераш паперку ў клетачку. Так, там літаральна было напісана, што мапу трэба рабіць самому. І гэта файна. Гульні 14 гадоў. Не, 2012 ён ж быў 5 гадоў таму. Ну. Так, Алексей Кілбаскі перакладзе відарысы, паляпшаю граматыку, будзе перакладаць Outlast. Выдатна. Outlast мы таксама дабярэмся. Будзем праходзіць на стрымах. Outlast не самы паважаны мой хоррор для мяне, але тым не менш. Так, нам прапануюць падказкі у меню паўзы, але не. Якія падказкі? Мы адразу лезем націскаць на каменьчыкі на той выпадак, калі тут ёсць сакрэты. Так, трэба прызвычаецца да кіравання. Дэшымся мы на АД, паварочваемся на QE. Класічная схема насамрэч, але трэба, каб звыклі рэфлексы да гэтага. Каб гэта ўсё адбывалася на інстынктах. Тут ёсць што? Мне здаецца, няма. Гульня насамрэч у, так бы мовіць, рэальным часе. То бок мы ўжо зараз пачынаем
галаднець. Абярыце сваю долю, загіньце ў гэтай камеры, альбо возьмите паходню. Взяли паходню, дзверы адкрыліся. Якія 5 гады 32. Так. О, Вітан Кіралев. А мы тут, глядзі, дабраліся. Перамалёўваць. Яшчэ паспеем. Так. Ну вось, аўтаматычна музыка з меню скончылася. І ўсё, і можна вяртаць гучнасць павышэй, таму што мне адразу пачынаецца атмасфера. Адразу пачынаецца падабацца. Таму што ніякай музыкі, толькі скразняк, паходня трашчыць і штосьці вые дужу далёка. Калі заўважу каменьчы, на які можна націскаць, так, трымайся. Таму што трэба, каб я яго заўважыў. А ты не магільшчык. Каменьчык, якія можна націскаць, нам будучым таксама абавязкова пакажуць. І трэба будзе звярнуць увагу на то, як яно выглядае, ці яно адрозніваецца ад усіх іншых. Ну, таму што тут туторыял нам абавязкова пакажуць. І потым, ну, каб мы маглі разумець, што шукаць вачыма. Цяжка. Агучку Outlast'у? Ну, глядзі, агучка Outlast'у будзе сапраўды сур'ёзная, таму што калі перакладаць, то перакладаць нагавіцы. Ну, просто субтытры бахаеш і ўсё. Пад нататкі, пад размову і гэтак далей. А калі агучваць, то агучваць там да халеры. Таму што там ёсць шмат непісяў, якія проста фонам ходзяць і штосьці трындзяць. Яны проста ходзяць па калідорах і трындзяць. Там пэўным чынам сімуляцыя жыцця зробленая. Хоба. Нармалёва. Да, зразумеў, я зразумеў. Агучка гульняў сацыяльны канструкт. Ну, і так, і гэта таксама той нюанс, які трэба трымаць у галаве, таму што укласці ў агучку гульні столькі сіл, грошай, сколькі ўклалі распрацоўшчыкі, мы хутчэй за ўсё не зможам. Таму гэта будзе прышпільна, але 100% будзе хужэй. О, ключик лезь не пропусціў, добра, што павярнуўся. Та амаль што 100% будзе хужэй, чым арыгінал. Каменчык. Паходня. Не, вядома, цікава. Тут пытанняў няма. Цікава 100%. Я калі бачу гэтыя крукі з ланцугамі, мне заўжды рэакцыя, што ух. Хутчэй за ўсё гэта нейкі сакрэтны гэты самы. Так. Во, адзін каменьчык хістаецца. У нас пайшоў туторыял менавіта па сакрэтах. BDSM. Каму што арыгане BDSM. Бярем паходню. Ага. Божухна, які прыемны гук. Вы чулі гэты гук?
як каменьчык по каменьчыку. Ух, кайфы. Ва! Глядзіце, яно яшчэ і працуе ва ўсе бакі. Можна стаяць і слухаць. Стаяць і рабіць АСМР. Прычым яно якасна зроблена з пазіцыянаваннем, то бок яно бачце у левае вуха. Карацей, вось так канкрэтна гэты каменьчык выглядае. Будзем глядзець. Хутчэй за ўсё, не ўсе сакрэтныя каменьчыкі выглядаюць менавіта так. Там разбяромся. А паглядзець уніз нельга, таму што я праз гэтую рашотку паглядзеў бы, што там унізе. Я над вожыкам не здзекаваўся. Гэта не здзекі, гэта натуральны быў карацей, усё натуральнае. Вітанкі от шпатата. Чаму не ў Фенікс-Сіці? Таму што ў мяне няма грошаў на паездку ў Фенікс-Сіці. Адзінае, што бач, я сабе змог дазволіць, гэта у якасці зэкаў палезці на гару, пад гару. Так, гэта наш першы вораг. Беларусізатар Outlast будзе працаваць на рэліз з тым ГОГ, таксама як Хамузастып. Ну, так. Чакаем. А! Не патрапіў. Адкат такі доўгі. Ля. Не патрапіў. Зараз нас пагрызуць. Ау. Крытычны удар зрабілі. Давай, адкатвайся хутчэй. О. Мы здабылі... О, слухайся. Я ж забыўся, што тут трэба паглядзець інвентар. Абарона плюс 2, абарона плюс 2. Паходні. Кавалачак слімака. Можам клацнуць, каб выкарыстаць. Што будзе, калі мы з'емо кавалачак мяса слімака? Нас не пахіліла. Хіліцца трошки. І прычым энергія падымаецца ва ўсіх. То бок яно размеркавалася па ўсім, сур'ёзна. Гарбатка налетае, апошні куліш парэзаны, ўсё афіцыйна прысутнае. Файна. Спадзяюся, ўсе падрыхтаваліся, таму што ў мяне на гэта самае. На падрыхтавана ежа аж да халеры. Пад гэткі файны стрым. Так, у нас... глядзіце, і досвед таксама размяркоўваецца. Пачакайце. Ён не зусім размяркоўваецца. Глядзіце, мы забілі слімака мінатаўрам, і мінатаўр атрымаў 100% досведу, 60. А ўсім іншым раскідалася па 50% досведу, то бок па 30. І ўсе іншыя, акром хлопца, зараз хочуць жэрці. І то бок нам яшчэ ежу шукаць. Шашлыкі вось. Зараз мы будзем смачна жэрці, а нашыя жэўжыкі будуць галадаць. Упэўнены, пра гэта будзе гульня. Не мінатаўрам, а тэншыкам, гэта тэншык? Дык трэба... ці можна... які сон! Які халера сон! Гэта быў мясклік.
Гульня нагадвае Skyrim. Ну, не ўпэўнены, не ўпэўнены. Так, не клацаем адразу, глядзім больш уважліва. Божухна прамацоўка. То бок я чыста выпадкова паставіў гэтую каменную булаву адразу таму, каму трэба было яе паставіць, тэншыку. Прышпільна, прышпільна. Шашлыкі дома не паробіш, асабліва калі лянота. Ну, не ведаю, я супер лянівы чалавек, але калі пытанне за штосьці смачненькае, ува мне абуджаецца адразу суперпрадуктыўны жэўжык. Так, абутак. Захіст плюс 4. О, нагавіцы паненцы. Ножа, каму ножа дамо? Давайте паглядзім. Гэта ў нас маг. Я думаў, што гэта злодзей, насамрэч, гэта ў нас маг. Окей. А вось менавіта паненка ў нас злодзей. Кінжалы 2. Выдатна. Выдатна. Хочацца клацаць па каменьчыкам, па ўсім каменьчыкам. Хачу клацаць па ўсім каменьчыкам. Не хачу нікуды ісці, хачу клацаць. Хачу сакрэты. Так, відавочна, што сакрэтаў на рагу не будзе. То бок, хутчэй за ўсё сакрэтныя дзвяры ось тут, каму не знойдзем ось тут. Трэба дзесьці пасярэдзіне шукаць, хутчэй за ўсё. Які клас у ДНД самы эфектыўны на 3-м узроўні? Ніякі не эфектыўны. О! Метальныя ножы. Пачакайце, пачакайце. Гэта таксама... Так, метальная зброя. Карацей, гэта ў нас тэншык. А паненка злодзей у нас хто будзе? Хлопец суперзвычайны. Атлетыка, сякеры, мячы. Такі дэфолтны. А што адразу арыгана? Бард? О! Добрый день. Ой, их 2. Ретрит. Осторожней, паникуем. О, есть контакт. Паузе. Змянілася святло. Гэта значыць, у нас паходня скончваецца, я так разумею. Прынята. Выглядае падазрона пліта. Мне здаецца, нармалёва. А, бачце, сапраўды скончваецца. Ці можна паглядзець, колькі ёй засталося? Куды яно папаўзло? Не потрапілі. Не потрапілі.
А! Не потрапили. А что ты такая вертлявая? Гэтым разам трэба зарэзаць. А, глядзіце, так можна мансіць. Халера. Усё яшчэ не звык да клавіш. Да божух, на чаму мы так не трапляем гэтым ножом? То бок некаторы час пасля таго, як мы варухнуліся, мы неяк дужа не гэта самае не трапляем. А чаму мы ножом не дастаем вось так? Задалёка, здалёка. Да божух, на нас зараз загрызе. О. Тэньшак ледзь не загрызла. Слімак ледзь не загрыз. Кідай не солью. Калі б была соль, я б ужо дакладна кінуў. Але ў нас яе няма. Гэты ў нас сыты, а гэтыя жаўжыкі ні халеры не сытыя. 3 кавалкі мяса. Давайте з'емо. Оба. Все, мы сытыя. І яшчэ засталося 2 кавалкі. Хутчэй за ўсё іх нельга будзе раздзяліць, але яны дакладна засталіся. У гэтым моманце відавочна трэба было мансіць у пакойчыку на 4 клеткі. То бок тут можна было б спакойна вось гэтак рабіць, але я на паніцы паварочваўся замест таго, каб дэшыцца. Панікаваць не след. Так, тут мы... А, мы тут не забрали каменьчик. А гэта што? Хлеб. Хлеб. О, у нас магія ёсць. У нас, халера, ёсць магія. А паглядзець, што яна робіць. Так, цірдгі грымрок. Злыя уліткі. А шо гэта за магія такая? А, нам трэба яшчэ ось. І на гэта вытрачаюцца сілы, не халеры сабе. Прышпільна. З магіяй трэба будзе разабрацца. Так, у нас конкретно догорая походня. Давайте поставим свежую. До рэчы, мы сюды зазірнули? А, мы ж сюды яшчэ не сходили. Альбо мы адсюль прыйшлі. Не, нас тут не было. Гэта таксама нейкая ежа, гэта каменьчык, сандалікі, спадніца, павязка. Вось гэта дакладна тэньчык. Давайте апранем всё гэтае. Сандалікі, павязка, сіла удараў. Во, выдатна. Трэба глядзець на характарыстыкі. Трэба актыўней глядзець на характарыстыкі. Арыгана у нас без нагавіц хадзіла. Цяпер у ёй ёсць захіст +3. Мне на заднім двары поплеч з калоніяй варон паселілася пара вехароў. Нармалёва. Калі што, ты ўжо можаш рабіць заклёны, проста іх як гулец не ведаеш. Ну, вядома. Партыя нудыстаў. Ну, дык гэта ж
галадупыя зэкі, якіх скінулі наўпрост, не клапоцячыся. Давайте паэксперыментуем з магіяй. Сансаронне. Магія у нас тут называется сансаронне. Не атрымалася. А колькі тут уводзіць трэба? Ну, блин, мы тут вытрачаем насамрэч энергію, таму я не ўпэўнены, што варта гэтак эксперыментаваць. Твіч блакую паладзінаў? Цікава. Каб закрыць яму, штосьці мусіць паляцець. Ну, нормалёва. И тут у нас ключик. Ау! Не халеры там гупае штосьці, вы это чуеце? Вы не можете лётаць. А што можа? Нам лупануло пашкоджанняў. Канкрэтна тутака у нас быў туторыял пра тое, што скрипты ніколі не спрацоўваюць до конца. То бок не бывае такога, што вось мы адкрылі дзверы, цяпер не можам яе закрыць. Так. Twitch перыядычна здзіўляе тым, што блакуе паведамленні. Ну так. Так, тут штосьці да халеры месца. Давайте не спяшацца ісці. Там у нас нейкая падазроная голова у наш бок глядзіце. Гэта пастка, як я разумею, не? Так, не? Давайте спачатку паходзім па бакавых калідорчыках. Ага. Добрай раніцы. Дарэчы, мы хілімся. Опа! Халера, не упаў. Не упаў слімачок. Алло, сліма... Халера. Трэба па яму будзе кінуць. А слухайце, калі мы кінем ножом, то ён ж прападзе разам з слімаком. Давайте каменьчыкам лепш кінем. Паўзе, паўзе. Ова! Паляцеў, паляцеў. Каменьчыкам кідаецца па ПКМ. А я неяк мануальным чынам кінуў. Трэба звыкаць да кіравання. Дарогі. А, там яшчэ, глядзіце, поўзае. Паўзі да мяне. Хова! Насамрэч, я не ўпэўнены, што варта гэтак рабіць, таму што мы іх знішчаем, але мы з іх не атрымліваем досведу, а досвед тут важная халера. 120, 180, 90, 150. Глядзіце, ёсць адчуванне, што досвед у нас размяркоўваецца не проста па адсотках, а з улікам таго, хто колькі пашкоджанняў зрабіў. Мяска і досвед. Ну, вось і я і думаю, губляецца. Сёння 2,5 гадзіны спрабавала прабіцца ў боса, і ўсё пустуе.
Не потрапили. Слухайте, а можно доджить? Не потрапили. О, ось у гэтым пакойчыку давайте паспрабуем. Мансіць. Крытычную. Не потрапили. Мансим, мансим. Не потрапили. Давай, давай. Давай, давай. Да божухна. Теншик. Чаму все мимо? Да божухна. Танчым. Нарэшце. Вось і мяска. Рамансіць трэба. Ну, слімак прыгожанькі насамрэч. Мясцовыя пачвары яны кайфовыя. Ён ужо стаміўся за мною бегаць. Ну, гэта 100%. Глядзіце, там штосьці ляжыць. Каменьчык. Повязка, памятаем, што яна працуе у нас плюс сила удараў, таму дамо повязку. Арыгання замест нагавіц. Таму што нагавіцы у нас даюць захіст, а повязка сила удараў. Чакаем павучыху. А, тут так, тут ж будуць павукі, дакладна. Вопратка. Мантыя, дарэчы, нейкая. Чысці косткі. Што за мантыя? Ухіленне плюс 2. Давайте ухіленне дамо сюды. Запечаная лічынка выдатна. Мяса, мяса, хлеб. Вогненны выбух. Магія вагню 2. Пачакайце. Гэта у нас рэцэпт. Давайте аддамо нагавіцы, магчыма, нашаму жэўжыку. Давайте паспрабуем гэтую магію скарыстаць. То бок яно нашмат больш проста працуе. Спадзяюся, беларускую мову дададуць у Steam. Усе мы спадзяемся. Таму што мае водгукі на гульні зараз падпісаныя як ангельская мова. Уж яны напісаныя беларускай мовай. Спокойно. Холера. Нормально, нормально. Не все так дрэнна. Каменчык, сіні самацвет. Гучыць як тое, што трэба аддаць магу. Я адразу пабачыў сакрэтную кнопачку, якую трэба націскаць, але нічога не адбылося. Вось яна для чаго. На украінскую водгукі перакладаеш? Не, я шчыра пішу беларускай мовай, але мову ставлю ангельскую.
Таму што беларускай пакуль што няма. Тут мы нібыта знайшлі ўсё, што маглі. Канкрэтна ў гэтым калідорчыку. Можна было паспрабаваць скокнуць уніз. Я так разумею, калі мы скокаем уніз, мы не паміраем, мы просто гэткім чынам перасоўваемся на ніжні паверх. Так, а гэта што за... Ох, не халеры сабе, пачакайце. Не гэта. Давайте поставим трошки вышэй графіку. Во, каб карэншкі былі прыгожыя. А то там яны былі, ну, аж дужа непрыгожыя. Паходня не бясконцая. У нас ужо адна скончылася. О, грыбочак! Глядзіце, які прыгоженькі грыбочак! Грыбочак! Лё, які кайфовы. Ён там не адзін, дарэчы. Паходню бяром. Там яшчэ адзін, і там яшчэ адзін. Іх там 3. Ля, капец. Шосці... І стаіць, чакае мяне. Карацей, адкрываем і бяжым. Во-во, гасне паходня, дарэчы. Змяніўся колер. Алло. Дзень добры, шаноўны. Як вашыя справы? Ля, які ён прыгоженькі, ну вы паглядзіце. А! Зачапіў. Все таму, што я пакуль што дрэнна арыентуюся ў кнопачках. Ю да мяне прыгажончык. Да божух, напаварочвайся у іншы... О! 75 досведу. І... грыбны капелюш. Не, паходня не бясконцая, мы ўжо ведаем. Таму што мы ўжо адну спалілі. Не, грыбочки кайфовые. Ау, зачапіў. Мансім. Галоўнае, каб зараз у спіну не зайшоў. Яшчэ адзін. Таму што там было яшчэ 2. Не ў той бок варочайся. Не потрапілі. Пакуль што для мяне найбольшая загадка, як карыстацца ножом, таму што ён занадта кароткі для бойкі. То бок у бойцы, калі мы намагаемся яго выкарыстоўваць, нам піша, што ён занадта кароткі. Ходзь да мяне, красавчык. Да, блин. Тэншык. Да, блин, тэншык. Не трапляе і ўсё тут. 3 разы запар. Гэта як называецца? А!
танчым. Во. По голове грыбу. Да блин. Па адчуваннях менавіта грыбы добра бы рэзаліся ножом, але ось мы не той каб можам выкарыстоўваць ножа. Тэньшых кузьб патлумачыць за нужды не разбярэмся. Грыбы звышраса, факт. Яны прыгожанькія і моцныя. Халер яшчэ адзін бяжыць. А тэньшык у нас між іншым стомленая. Я так разумею, вось гэтая трываласць яна можа скончыцца і тэньшык такая А, можна каменьчыкамі кідацца, дарэчы. Іх можна бегаць падбіраць. Слухайце, як зручна. Хе-хе, кайфы. Мне падабаецца. Паходня скончваецца. З усіма гэтымі танцамі грыбнымі натуральна скончваецца паходня. А, яна, дарэчы, дагарэла цалкам. Слухайце, без яе так атмасферна. Можа, давайце без паходні хадзіць? Таму што мне так больш падабаецца. Вось гэта была памылка. О, пашчасціла. Пашчасціла, канкрэтна пашчасціла. Цяпер утульніка, так. Грыбы ножышкам нельга, гэта міф. Выкручваць ножку, ну там ножкі яны трошкі дзіўнаватыя. Блін, ну але ж як прыгожанька было вось гэта ось тудема-сюдема без паходні. І гэта быў не апошні грыб, дарэчы. Я чую прынамсі яшчэ аднаго. О, крытычныя пашкоджанні. Давай, грыбочак. Ходзь да нас. Слухайце, а яго ж яшчэ, мабыць, варта паспрабаваць падпаліць. Таму што мы ўсё яшчэ не ведаем, колькі пашкоджанняў робіць наш мах. І на якую адлегласць. Ага. Рыт-рыт. То бок мах падпалювае клетку непасрэдна перад намі. Ніякіх прышпілаў. Ля як боляча б'е. Ау! На той момант, калі мы б'емся тутака, відавочна трэба складваць паходню ў кішэню, каб яна дарма не вытрачалася. А, каменьчык паляцеў абы як. Абы куды. Але не разбіўся. Божухна, як атмасферненька.
Ей. Запіналі супер хутка. А пасля бойкі можна паходню зноўку паставіць. Слухайце, ёсць імавернасць, што я трошкі непрадуктыўна кідаю каменьчыкі. Пакідаць кавалак грыба ў грыбніцы шкодна для яе. Ну, так я насамрэч размову аб гэтым чуў шмат, але чагосьці канкрэтнага так і не вызначылі. Давайте паставім каменьчыкі сюды, мабыць. Вось што я думаю. Таму што ў нас арыгана кідае зброю на 3-м узроўні, карацей. Грыбочак. Зараз паглядзім, магчыма, нам варта ўжо паесці трошкі. Каменьчык. Сытасць. Дарэчы, а што робіць самацвет? Пакуль што не зразумела. Ну, пакуль што жарці не хочуць. А там я бачу яшчэ адзін самацвет. Трэба будзе дастаць. Заўважыў, ты частку каменьчыкаў кладзеш у інвентар, частку ў руку. Не, так я толькі што паглядзеў. Усе каменьчыкі ў руцэ. Так, гэта што? Дзегцянка нейкая. Это было відавочна. Яшчэ адзін самацвет. Клацнулі, штосьці мусіла адбыцца. А што? Зараз трэба прайсцісь па ўсім знаёмым месцам, праверыць. Сакрэт знайшлі, глядзіце! Гэта мы што знайшлі? Ау, выбачаюся. Гэта мы знайшлі кінжал. Хуткасць, дакладнасць, вага. Ёсць падазрэнне, што вось гэта ў нас баявая зброя, а вось гэта проста нейкая карысная рэч. Яшчэ нейкія карані. Фенікса зазяўбалі. Шуты дыржы не маю, дайце лыжку. Самі свае каменьчыкі кідайце. Ну, ёсць адчуванне, што з гэтым тут значна ўсё прасцей. То бок тут нават фаерболы кідаюцца недалёка, а толькі на суседнюю клетачку. Сакрэт адзін знайшлі, выдатна. І, здаецца, мы даследавалі тут усё. Дароўкі галава. Якая ты прыгожанька. Вось сюды нам трэба самацветы. Та што было? Гэта было раптоўна. І ёсць падазрэнне, што са шчытамі жэўжык. Будзе супер неўспрымальны да звычайных атак, таму давайце яго вагнём падпальваць. Ау, трошки боляча.
Мана нашага мага аднаўляецца павольна. Але нібыта хопіць, каб забіць гэтага скатыняку. Ау! Павярнуўся спінай. І што прышпільна, я заўважыў, што б'е ён менавіта таго, хто яго б'е. То бок вось зараз надавалі люлей магу. Прышпільна. Мінус скатыняка. О, шчыта далі. І піку далі. Мапу? Не, мапу пакуль што не малюем. Выпіхваем мага наперад, хай паліць. Ну так вось спалілі. Так, давайте паглядзім, каму піка добра зойдзе. Атлетыка без зброі, мячы, булавы. Гэтыя жэўжыкі, дарэчы, аднолькавыя. Адзінае, што Хуман больш атлетычны і в асноўным па мячах, а Тэншык у нас па булавах. А гэта у нас чым лічыцца? Бойка без зброі, кінжалы, забойства. Прыбярыся, калі ласка. Легіянерскі спіс. Сила 10, хуткасць 10. Ну, няхай Тэншык трымае пакуль што, там разбярэмся. Давайте няхай паходню нясе Рэгана, а Хуман у нас будзе са шчытом і пікай, а Тэншык з булавой. Вось як зробім. Вітанкі, Шаграэль, вітаначкі. А, слухайце, а шо гэта... Нясем святло. Так, мы швэндаемся па пячорах раптоўна. Полезлі ў Грымрук. Даўно чакаў гэтую гульню. Пайшлі шукаць лядоўню. Дарэчы, наконт паесці. Ці варта ўжо паесці? Ці псуецца тут ежа? Яшчэ пытанне. Спадзяюся, што псуецца. У сурветку запоўз, робіць выгляд, што спіць. Заціскалі. Заціскалі. Карацей, вось гэтак б'ем, гэтак кідаем, а магам падпальваем. Ці чакае нас наперадзе штосьці? Ля, штосьці чакае. І нас там, я бачу, чакае новая магія. Дзверка нейкая сур'ёзная. За гэтымі дзвярыма можна знайсці штосьці карыснае. Каб патрапіць усярэдзіну, трэба паглядзець на дробныя дэталі і праявіць кемлівасць. Кемлівасць, кажаце? Гэта не пра нас. Халера, не працуе. Садзі ўсіх на рогі. Ну, слухайце, гэта ж сапраўды працуе. У Тэншыка ёсць здольнасць бой без зброі, але бой без зброі адзін, а булавы больш, вышэй па ўзроўню насамрэч. Таму няхай будзе вось гэтая халера. Гэта ж булава. Ну, булава. Сила удараў 12. Так, некія, дарэчы, гномскія дзверы. Нічога, зараз мы зразумеем, як іх адчыніць.
Нікуды яно не дзенецца. Ну так, так. Кажы піва і заходзь. Не, я подозраю, што вось гэта ось... Альбо гэта вораг нейкі, які нас ваншотне, альбо гэта і ёсць тое, што нам трэба даследаваць. Захоўванне? А вось гэтак у нас адбываецца захоўванне? Вось гэта цікава. Таму што нагадваю, я на высокай складанасці, на класічным рэжыме. У нас захоўванняў, як я зразумеў, пакуль што ўвогуле не было. Кайф. Атруйная хмара. Крыстал жыцця. А, аднавіць здароўе, ажывіць памерлых. Слухайце, ну гэта неяк казуальненька. То бок тут, калі хтось памрэ, яго можна ажывіць. Окей. Прыкласці галаву аб цэглу. Аднаразовая? Ну так, так, вось мы яго крануліся і ўсё, ён неактыўны. І гэта добра насамрэч. А мы можам павярнуцца? Можам павярнуцца. Гэта насамрэч файныя навіны, таму што ну вось гэтыя дзверы, у якія трэба прайсці з дапамогай кемлівасці. Я насамрэч хачу ў іх прайсці. Альбо нам штосьці трэба там ніжэй знайсці, альбо праявіць кемлівасць ужо тутака. Давайте паспрабуем праявіць кемлівасць. Жалезныя дзверы. Закідаць мясам. Досыць пашыраная трава расце ў цёмных месцах. Лікаванне, гэта хілкі, окей. Гэта таксама хілкі. Штосьці у нас тут механічнае. Давайте паспрабуем паклацаць па каменьчыках. Хутчэй за ўсё гэта нічога не дасць, але праверыць трэба. Дарэчы, у цемры мы трошки бачым насамрэч. То бок вочы звыкаюць да цемры, слухайце. Выдатна. Вы хочаце сказаць, што нам трэба знайсці некалькі сакрэтных кнопачак і на іх націснуць? Ну, сакрэтныя кнопачкі насамрэч. Во! Ну, гэта не тое, каб я кемлівасць праявіў, але ўсё адно прыемна. Сакрэт. Палічка з белага дрэва, гэта хутчэй за ўсё магу. Гэта таксама хутчэй за ўсё магу. Мы праявілі кемлівасць. Некрамант дакладна Ралеф. Дык вось я намагаўся знайсці, як тут пісаць, і выпадкова ў сон пайшоў. Як тут змяняць іхнія імёны? Я б падпісаў, што вось Хуман у нас Пюрбай, гэта Тэншых, гэта Арыгана, гэта Ралеф, але я не бачу дзе. Магчыма, мы не ўмеем пісаць. Магчыма. Дазваляе скіроўваць магічную энергію. Ага. Бо гэта дакладна магу. Гэта дакладна магу.
І магчыма гэтак мы будзем біць далей. Мод патрэбны. Калі гульня пачалася толькі праз кансоль. Халера. Ну, разбяромся. Магчыма, я знайду той мод. О! Я не зразумеў. А чаму у нас крышталь актыўны? Мне абяцалі, што ён будзе аднаразовы. А, пачакайце, у мяне ёсць думка. Магчыма, ён аднаўляецца ў той момант, калі мы перасоўваемся паміж паверхамі. Давайте ось так ось. Оба. Не актыўны. У гэтым выпадку, хутчэй за ўсё, ён аднаўляецца праз некаторы час. Неаднаразовы. Ну, все адно доўга не пражывем. Ну, я спадзяюся, насамрэч. Аргане ўвогуле не звыкаць паміраць, таму што Аргана памірала усю нашу, так бы мовіць, кампанію гэтага самага Darkest Dungeon. Нарэшце патрапілі. Тэншык зноўку не патрапіла. Колькасць досведу, дарэчы, не змяняецца. А, ну магчыма, яно, дарэчы, зменіцца, калі мы на новы ўзровень падымемся. Колькі у нас до новага ўзроўню, дарэчы? Палова, больш за палову, менш за палову, палова. Ну, яшчэ на шляху, так бы мовіць. Гэта нам трэба ламаць. Давайте ламаць. Чую там слімака. Адсюль мы прыйшлі. Шо ты, шаноўны? А, ён там не адзін, іх там два. А праз рашотку мы... А! Гэтак яно не працуе. Мы толькі што сабе падпалілі кагосьці аж на палову хп. Окей. Фіксуем яно, гэтак не працуе. Так, трэба... У, халера, а вось гэта дрэнныя навіны. Нас заціснулі. Гэта было блізка. Я чую, там яшчэ адзін ідзе. А! Халера, жывем. Пакуль што ўсе жывыя. Слімакі заціснулі, слухайце. Вось зараз трэба будзе зазірнуць да крышталя, які неаднаразовы, як выявілася.
Гэта было трошки небяспечна. Раскідаем ежу. Яшчэ ежа. Трошки папсавалі нам Раліфа. Трошки ён атрымаў люлей. Трэба канфіг гульні змяніць, каб да кансолі дабрацца, і ўжо кансолі можна імёны прапісваць. Оба! Захоўванне адбылося і ўсе пахіліліся. Выдатна. Окей, пагуглім. Так, там мы были. Давайте поставим все ж таки походню свежую. Ну як свежую? Так само будет зараз догорать. Я так разумею, здоровье можно обновлять яшчэ праз сон. Але ёсць адчуванне, што для сну трэба... Так, зноўку дагарэла. Для сну трэба абіраць нейкія бяспечныя месцы. Каб нас у сне не пагрызлі слімакі. А яшчэ я хачу навучыцца карыстацца хаткеямі. Каб хуценька можна было біць. Давайте паглядзім кіраванне. Дэш, адпачынак, экраны, хуткае захоўванне, хуткае... Ага, то бок нельга хутка лупашыць, толькі клацаць. Зразумеў, зразумеў. Вітанкі ўсе на месцы, вітанкі рэйдеры. Гэта ўсё, ну, я ўжо зразумеў. Вітанкі рэйдеры, як вашая справа, як вашая нядзеля, як жыццё. Халера, вось ёсць адчуванне, што ўжо на гэтым паверсе варта маляваць мапу, таму што моцна так разгалінаваная пачынаецца. Каменчык. Паходня. Моцнае разгалінаванне. Я чую там штосьці, нейкі гук, якога я раней не чуў. Хто гэта? Давайте познаёмімся. Гуляемся? Ну так. Бля, грибочки нейкія. Гэта нейкі хуткі грибочак. А! Ён харкаецца! Ау, ён па ўсіх харкаецца! Божухна! Нас ледзь не забілі. Пюрбай і амаль што не жывы, а тэншык атрымала ўзровень. Так, трэба пажэрці. Вось я трошки не чакаў, што прыбяжыць нейкі халера грыбочак, які будзе харкацца. Смарчок, ну. Дарэчы, на Twitch сёння да мяне адкрыццём было, што твічоўскі тэкст-ту-спіч, калі абіраць польскую, можа ў кірыліцу плюс-мінус можа беларускую чытаць. Трэба будзе паспрабаваць, таму што ў мяне зараз там стаіць крывая ангельская. Але калі польская працуе лепш, то трэба будзе клацнуць. Так, дарэчы, новы ўзровень тэншык. Што мы робім, калі ў нас новы ўзровень? Глядзіце, як прышпільна. Жарэм шосці зялёнае. І запіваем гарбаткай. Звычайна, каб памерці ад грыбоў, трэба спачатку іх з'есці. А тут, бач, ён харкаецца. Не, цікава, цікава, я
паклацаю. Павялічым абарону і павялічым моцнасць нашай булавы. Узровень гэта добра. Там у нас чакаюць грыбочки, значыцца, там у нас зачыненыя дзверы. Ну, насамрэч, я б тут паспаў. Слухайце, я б тут паспаў насамрэч. Каб ХП аднавілася. А, ў сэнсе! У сэнсе! Нас загрыз грыбочак. Не пінгвін, грибочак. Всі вітанки ад блахастага. Цікава, цікава. Вось як я і казаў, трэба асцярожна абіраць месца, дзе можна паспаць. Не паўсюль можна паспаць. Відавочна. Будзем ведаць. Было б насамрэч цікавей, калі была пермасмерць. Вітанкі ад арыганы. Але калі нам даюць магчымасць загрузіцца, то давайте загружацца. Паспаць не даў пачвара гэткая. Так, гэта натуральна. Максімальна паскуднае дзейства. Каменьчык мы падабралі. Ці мне падалося? Мы нібыта шосьці падабралі. Так. Ну што? Па адчуваннях прыйшоў час маляваць мапу. Тут у мяне гэта лухта. Вось у нас сходы. Будем маляваць не па клетачках, будем маляваць прыблізна. Вось у нас пакойчык, ёсць праход сюды, ёсць праход сюды. Чаце, ёсць нейкі адказны аматар змеек, які жыве ў Беларусі? Ну, складана. І з аматарамі змеек, і з жыве ў Беларусі даволі складана. Easy. Слухайце, мана ў нашага мага дужа моцна вытрачаецца. Гэта значыць, што для бойкі з усялякімі там смарчкамі трэба яе берагчы. Каменьчык. Каменьчык. Вось тут у нас праход сюды, потым праход сюды, а тут тупик. Тут тупик? Тут 100% ёсць нейкая сакрэтная дзвер. Не можа быць просто тупик. Было б бачыць, як сам сабе малюю. Ну, слухай. Цікавая думка. Я магу перыядычна ў вебку паказваць, але ставіць дадатковую вебку, каб вы бачылі мапу, ну, гэта будзе тэхнічна цяжка. Слухайце, нібыта няма нават нейкіх сакрэтных дзвярэй. Это крыўдна.
Вось дзеля сакрэтных дзвярэй насамрэч варта маляваць не прыблізную мапу, а мапу аж па клетачках. Таму што відавочна, што сакрэтныя дзверы у нас будуць у нейкіх такіх месцах, дзе няма сцен звычайных. То бок калі мы бачым, што дзесьці на мапе нейкае пустое месца, ёсць імаверна, што ў гэтым пустым месцы гэта сакрэт, у які можна прайсці пэўным чынам. Таму, магчыма, на наступны стрым я прынясу аж сшытачак, аж з гэтай самай з клетачкамі. Мне праз гэтых смарчкоў трошки сыкатна. Нейкія яны аж зусім лютыя. Вось тут тое месца. Так, давайте замалюю трошки. Бо я ўжо згубіўся насамрэч. Вось пакойчык, дзе мы мансілі слімака. Паварочваемся, ідзем вось сюды. Паварочваемся сюды. Ідзем сюды, паварочваемся сюды. Ідзем сюды. Паварот сюды. Тут у нас дзверы зачыненыя, малюем замочак. Ідзем, ідзем, ідзем. Праваруч, святло. Нармалёва. І уважліва глядзім на сцены. Каменчык яшчэ адзін, ужо 6 каменчыкаў, гэта выдатна. Таму што гэтых смарчкоў трэба будзе менавіта каменьчыкамі закідваць. А чаму ўсё яшчэ зяе новы ўзровень? У нас все адкацілася. Давайте ўсё укладзем у булавы, атрымалі дадатковую жывучасць і абладункі. Все. Дэзарыентацыя лютая. Ну так у гэтым сэнс падзямеляў з гэткімі блытанымі цёмнымі калідорамі, каб была дэзарыентацыя. Гэта літаральна мэта. Так, вось тут у нас была паходня. А вось тут такая дзверы са самачкамі. А наўпрост у нас што? Слімак. Не, наўпрост у нас нейкая незразумелая дзвер, за якой таксама нейкая халера. А сюды, ось тут нейкая дзвер. Окей. Ну шо? Сюды не пойдзем. Паспрабуем пайсці сюды. А тут нічога, слухайце. Яшчэ кінжальчык. Яшчэ нагавіцы. Мяса крота. Дзякуй табе, крот. Хтосьці тут дужа смачны помер. Пакінуў пасля сябе нагавіцы і мяса крота. Магчыма, гэта і быў крот. Я, дарэчы, зразумеў, што натуральна можна трымаць на пагатове заклён. Вось гэтак хадзіць, і калі раптам хто ось такім чынам вылезе, як зараз за дзвярыма чаўкае, можна адразу яму ў твар заклёнам бахнуць. Піражкі з капустай скончыліся, а спартакаўская печыва глазуры апынулася на рэдкасць нясмачным. Ну так. На жаль, у гэтым ёсць сэнс. Так, што мы робім? Мы адкрываем і пачынаем мансіць.
Ну слухайце, мансіць ад гэтага смарчка сэнсу няма, таму што ён кідае дуже далёка свае харчкі. Таму насамрэч варта вось так тут стаць і яго заспаміць. Ёсць у мяне гэткае адчуванне. Давайте паспрабуем. Так, тут пакуль што звычайны грыб. Яго пінаем уручную, не выкарыстоўваючы магію. Халера. Булава супраць іх працуе добра, а вось піка неяк слаба. Грибочак. Трошки тэншык атрымала грыбной тентаклей по галаве. Бяжыць, бяжыць, скатыняка. Ну, чакаем. Давай! Слухайце, а як іх больш эфектыўна біць, таму што вось мы аднаго забілі, і у нас палова здароўя цю-цю. Гэта нейкая бздура, трэба будзе падумаць над тактыкай. Якім чынам лепш забіваць маленькіх грыбных жэўжыкаў. Дзякую, што зразумеў, бы стрымлівацца, каб не падказваць такі жах. А ў сэнсе... Ты аб чым? Аб тым, каб трымаць на пагатове заклён? Тут вялікі прышпіл гульні разбірацца самому ў механіках. Ну так, гэта відавочна. Мне адразу кінулася ў вочы, што тут базовая механіка супер простая, то бок мы націскаем на іконку зброі, зброя выкарыстоўваецца. Але вакол гэтай супер прымітыўнай механікі столькі дробных падмеханік, што аж піпец. І гэта насамрэч супер прыемна. Так, сюды мы пакуль што нічога ніяк. Як заразіць таго маленькага грыба? На буйных грыбоў добра працуе булавы і дрэнна працуюць пікі. Магчыма, варта паспрабаваць... Не працуе. Божухна. Місклікаю пакуль што, місклікаю. Я замест таго, каб выкарыстаць зброю, просто бяру яе ў рукі. Пакуль што місклікаю, то бок трэба звыкнуць да кіравання. Глядзіце, хтосьці разбіраецца, такі кайф. Ну так... Насамрэч мне і разбірацца самому кайф. Таму што гэта даследаванне новага сусвету. Вы ведаеце, як я стаўлюся да новых сусветаў. Нягледзячы на тое, што гэта нібыта фэнтэзія, тут не кідаецца ў вочы, што гэта фэнтэзія, таму што тут сцены цагляныя, грыбы, слімакі, то бок гэта не звычайнае фэнтэзі, якое задзяўбло. Скатыняка. Бегае ён там.
выкарыстоўваць магію левой кнопкой, выкарыстоўваць зброю правой кнопкой. А, у нас яшчэ ўзровень падняўся ў пюрбая. Давайте паглядзім. Мячы, булавы, сякеры. Халера, у нас піка, яна хутчэй за ўсё дрэнна б'е, таму што яна не для гэтага персонажа ўвогуле. У нас пакуль што ўвогуле няма нікога, хто мог бы пікай лупашыць. Так, я бачу, што новы ўзровень, але трошки складанасці ёсць. Давай. Мінус грыбочак. І зноўку ён нас ледзь не забіў. Адзін маленечкі смарчок нас ледзь не забівае. Хоць у нейкай гульні неяк развівайся. Не, ну ты развівайся, але мы не ведаем, што табе прамацоўваць, таму што ты ў руках трымаеш піку легіянерскую, якой не ўмееш карыстацца. Можа табе прамацаваць абладункі насамрэч, каб ты танкаваў, слухай. Каб ты павольней паміраў, давай табе прамацуем гэтую халеру. Плюс 10 здароўя. Нармалёва. Трошки больш здаровы пюрбай. Хто там? Там хтосьці быў, я бачу. Не? Смаршкі скончыліся. Гэта добра. Але я, халера, не замалёўваў мапу ўвесь гэты час. Давайте павернемся. Тут така у нас гэтая лухта, гэта у нас камера. Мы яе даследавалі. Паварушваемся сюды за гэтымі дзвярыма. На гэтых дзвярах у нас намалёвана што? У нас намалёвана Х. І за гэтымі дзвярыма у нас праходы леваруч і леваруч. Давайте разбирацца. Нам трэба... О, слухайце, мачете. Здаецца, мы знайшлі зброю для пюрбая. Мячы. Во, выдатна. У нас мячы на 3-м узроўні. Выдатна. Нарэшце будзе карысць у бойцы. Компас? Нейкая абздура, ў сэнсе компас. А, ён яшчэ і напрамак паказвае. Дык гэта не прынцыпова. На якую халеру мне гэта можа спатрэбіцца? Галоўны кірунак. Галоўны шлях. А дзе менавіта там поўнач? Каму яно трэба? Карацей, гэта у нас кола. Гэта мы, карацей, даследавалі і зараз ідзем адчыняць тую дзвер. Тут мы былі, вось тут дзвер. Вітанкі, дзвер. Тут у нас тупік трэба пазначыць. Піцага. Піца? Выдатна. Смачна есці піцу. 11 гадзіна самы час. Менавіта. Абсолютно згодны. Так, не спяшаемся адразу туды. А, слухайце, глядзіце, я закрыў іконку, але вогненная гэтая самая ўсё яшчэ абраная. Прышпільна. Дзеліся. Ну так, смаколікі гэта такая рэч. У мяне, дарэчы, не піца, але таксама смаколік. У мяне бутрык з доктарскай каўбаскай. Ваше здароўе.
Ну, вучыцца 11 гэта дакладна не варыянт, Ралев. А 11 вечара ты нічому не навучышся. Сховішча леваруч, камеры праваруч. Гэта ў нас відавочна камеры. Сховішча тутака. Блин, ну гэта было занадта відавочна насамрэч, але ўсё адно дзякуй. О, дзякую ананімус за саб для Ралефа. Дзякую велічэзна, віншую Ралеф. Шалом. Шалом, гэта добра. Дамашку не будзе калі рабіць. Ну так. Салаты з чарамшы прапанаваць. Сябрам толькі самае здаровае. Не. Здаровая ежа, яна не смачная. Здаецца, ўсё забралі. О, слімачок. Слімачок. Не спаць. Да божух, на зноўку місклікаю. Ну, які ён прыгожанькі, ну божухна. Такі вільготны, такі бліскучы. Пюрбай, дарэчы, не блага лупашыць мачэтай. О, новы ўзровень і ў Ралефа, і ў арыганы. Давайте глядзець, што ім прамацуем. Глядзець давайте ў цемры, каб не вытрачалася паходня. Так. Арыгана. Арыгана у нас кідаецца. І давайте яшчэ дамо кінжал арыгане. Ён кароткі, але, ну, што паробіш. Сила +1, таму што 4-го ўзроўню метальная зброя, і я так разумею, што арыгана будзе ў нас снайперам, таму што ёсць яшчэ стрэлецкая зброя. Давайте адразу ўкідваць, таму што снайпераў я люблю. Снайперская мы будзем выкарыстоўваць. Што ў нас у Ралефа? У Ралефа усялякія розныя магіі. Агульны ўзровень. Давайте укінем трошки. Не. А як фарш? Фарш павернуць назад можна? Не? Слухайце, нібыта не. Значыцца, прышпільныя рэчы для Ралефа будуць пазней. А ўсё, нельга. Зразумеў. Гэта таксама прышпільна. А то звыклі, што можна перакідваць, пераразмяркоўваць, перакідваць тудэма-сюдэма. Не, ўсё сур'ёзна. Мы, дарэчы, прыйшлі ў камеры. А, во, дарэчы, мы толькі што, літаральна імгненні таму прамацавалі арыгане стралецкую зброю.
І вось прыйшлі і пабачылі стрэлы, то бок хутчэй за ўсё дзесьці тут мы знойдзем лук і будзе арыгана не каменьчыкамі кідацца, а лупашыць стрэламі. Кайфы. Толькі спачатку трэба гэтую халеру адчыніць. Сюды трэба ключык. А цікава, таму што ў нас нічога няма насамрэч. Ключыка ў нас няма. О, дарэчы. Тэнчык у маднявым дуплеце цяпер. Давайте паглядзім, ці ёсць у нас нейкія ключыкі. Не, няма ключыкаў. Арыгана спускаць бо працуе заўтра, каб не працаваць у наступную суботу. Трымайся, Арыгана. Мы будзем трымаць за цябе кулакі. Добрых табе сноў, адпачні. Панядзелак, дзень лухты. Безумоўна. Добраныч. Ключ, сацыяльны канструк, разбягайся, будзем намагацца праскочыць проста праз сцяну. А гэта той момант, за які я паважаю, напрыклад, гульні серыі Deus Ex. Таму што ў гульнях серыі Deus Ex, ну, прынамсі, у новых, не памятаю, ці працуе гэта ў старых. У старых гэта працуе, хутчэй за ўсё, не паўсюль. У новых ёсць такая магчымасць. То бок, калі ў цябе няма адмычак, няма ключоў, ты можаш проста разбіць дзвер. Менавіта за гэта я люблю імерсівы. За магчымасць проста лупануць. А сюды нам дакладна трэба ключык. Ага. Ну давайте аглядаць усё. Аглядаць сцены на прадмет сакрэтных нажимных пластин, націсканых. Слухайте. Халера. Вось ключик ляжыць, ён ляжаў пад вопраткай. Ось гэтага я трошки не чакаў. Ухіленне -5, калі не ее знаўцам лёгкіх абладункаў. У нас... гэта вось праз 3 ўзроўні будзе знаўца лёгкіх абладункаў, карацей трошки пазней. Вось ён ключик знайшоўся. Ізі. Я думаў, зараз у нас будзе на паўгадзіны прышпілаў пошукаў, а яно неяк лёгка знайшлося. Патрэбны штраф нейкі, прыцягванне ўнётак. Вядома, калі разбіваеш з кулака дзвер, гэта дужа гучна і ўсе збягаюцца. Гэта відавочна. Так. Калідорчык. Гэта мы пашлі вось сюды. Тут пашвэндаліся, неважна куды. Галоўнае, што мы зараз выйшлі праз камеры. Тут у нас камера, у якую трэба зайсці. Павярнулі леваруч і ўвайшлі ў дзвер, дзе пакойчык на 9 квадратаў. І ў гэтым пакойчыку праход леваруч ёсць. І гэта тупик. Каменчык бяром. Арыгана хоча пайшла спаць, тым не менш. Сакрэт? Слухайце, яно ж натуральна па мапе, яно пасуе, то бок геаграфічна яно сапраўды гэтак працуе. То бок я вось тут мог бы здагадацца, што сакрэт менавіта ў гэтым. Трэба, карацей, знайсці шытачак у клетачку, яго будзе выкарыстоўваць наступнага разу. Кайфы, падабаецца. Так, нажимныя, націскныя клавішы, карацей.
Щось я не подумавши на яе накрочыў. Ага, то бок усё нашмат больш проста. Нам трэба аддаць 2 сваіх каменьчыкі, каб прайсці далей. Школьныя павінны быць танныя. Не, так божух, на ў мяне іх да халеры. Я ж люблю рабіць нататкі мастацкія непасрэдна гэткім олдскульным чынам. І таму ў мяне ўсялякіх сшыткаў піпец колькі. Тут уж не хвалюйцеся. Просто што звычайна пад гэтыя справы бяруцца сшыткі без усялякіх лінеек. Але ў клетачку таксама ёсць. Я чую слімака. Халера, ўсё яшчэ не склікаю. Шо гэта такое, кажан? Гэта нейкі... умоўна кажучы, груган. Ідзі ў сраку, груган. За яго, дарэчы, няблага досведу далі. Ён трошкі пакусаў тэньшыка, але толькі трошачкі. Пакуль што асноўную праблему, якую я адчуваю, гэта вось нязвычнае кіраванне. Таму што я паварочваюся не туды, куды хачу. А ўсё астатняе акей. Бляха, натуральна паварочваюся не туды, куды хачу. Мульён паперак дызайнерскіх, ну так. О, дарэчы, крышталь захоўвальны. Слімачок. Мы ўжо ведаем, што праз рашотку нашыя фаерболы не лятуць, таму не робім лухты. А некая зброя ў сярэдзіне. То бок мне іх трэба залупашыць голымі рукамі? Голымі рукамі і магіяй. Таму што наш маг можа каставаць магію без гэтага самага. Без дадатковых прылад. Цірхі засынае. Bless you. Ніндзя захварэла. Шаноўнае спадарства, заўтра я буду лікаваць максімальна каральнай медыцынай. В сэнсе. То бок нават гэтага самага нельга. Нават паходню трэба выкінуць. Яшчэ вось так трэба зрабіць. Ну вось, мы абсалютна без аніякай зброі. А як туды прабіцца? Я так разумею, там нейкая пастка, якая працуе, спрацоўвае ў залежнасці ад таго, узброеныя мы ці не. Будь здаровенькая, з чаціку табе. Ну шо, жаўжыкі? Што мы з вами будзем рабіць? Давайте пакуль што паходню павернем, паглядзім на сцены. Таму што хутчэй за ўсё яно нейкім чынам спачатку адкрыецца, а ўжо потым мы будзем іх лупашыць. З іншага боку, яно ж адкрываецца класічным чынам, то бок, калі яно адкрыецца, яно потым будзе гэтакім адкрытым. Адпаведна, можна проста туды са зброяй не ўваходзіць, а іх за межамі пакочка залупашыць класічным чынам. Давайте возьмем усю нашу зброю на месца поставим.
Як туды прабіцца, давайте думаць. О, шо гэта такое? Гэта шо гэта зараз было? Піцанька поехала ў духоўку. Гэта вось ад піцы гэткія спецэфекты ці што? Я тут таксама некаторы час тупіў. Не, а тупіць у падзямеллях гэта асноўны занятак, якім мы можам займацца. Гэта абсалютна не сорамна. Але я не зразумеў, што гэта было. А, то бок нават сюды набліжацца нельга са зброяй. Цікава. А гэта тэлепорт. Мы ўжо ведаем, што гэта ў нас тэлепорт. Увайсці да сваёй магілы. Якое прыемнае запрашэнне. Давайте тут пакуль што заблакуем. Не будзем спяшацца да сваёй магілы. А тэлепорт куды? Камеры ўтрымання. Насамрэч мне б хацелася захавацца. Давайте перад тым, як захоўвацца, нам трэба неяк прабіцца да крышталя. Крышталь? Як да цябе прайсці? Ён, дарэчы, далёка даволі. Ключык трэба. Так, ну слухайце, я цяпер баюся туды ўваходзіць са зброяй. Давайте ўсю зброю прыбярэм. Вось гэты спецэфект мне насамрэч не дужа спадабаўся. Я трошки спужаўся. Пусці. Ну, калі ласка. Ну, пусці. Можа, яшчэ і цябе трэба пагасіць? Не. У гульне я не тое, каб шмат спаў. Я аднойчы выпадкова заснуў. А як гэта адсочваць? Слухайце, я тут падумаў. Гэта ж хутчэй за ўсё неяк можна адсочваць, а як? Ёсць сэнс спаць, каб аднавіць здароўе, але мы бадзёрыя даволі. Ты зразумееш, калі будзе дастаткова. А, то бок у нас будзе паедзе глузд. Давайте ўсю гэтую камеру залезем. Да божух, напаварочвайся ты ўжо. Это тое месца, дзе мы знайшлі гэты самыя стрэлы. Давайте паспім. У той раз, калі я паспаў, гэткіх спецэфектаў не было. Слухайце, як прыгоженька.
Гэта нам снится гэткая. Коллективный сон. Ну так. И я знаю вас. Я ведаю, что вы шукаете. Гэта з нами у во сне размаўляе подзямелье. Зразумеў? Ты бачыў на канале Руді анонс акультыста? Так, трошки у асноўным прагартаў, то бок я люблю калі хорары, але намагаюся іх не заспойлерыць нават гэтымі самымі, як яго, нават трэйлерамі намагаюся не спойлерыць. Таму глядзеў, але неуважліва. Так, мы прачнуліся, дарэчы. Мы ўсё яшчэ ў цемры. І ўсё яшчэ не можам увайсці сюды. Не, фаерболамі па табе лупашыць не буду. Нават не думай. А ніякая зброя ў сярэдзіне. У сярэдзіне ў сэнсе ў кішэньках, магчыма. Сур'ёзна? Давайте паспрабуем выкінуць усю зброю. Яна ж застаецца на падлозе. Давайте паспрабуем яе выкінуць. Так, ляжыць. Смала, ну, у сэнсе паходні яны лічацца за зброю. Так. Выйшла некаторая колькасць нібыта неблагіх хорарчыкаў. Будзем даследаваць гэтую тэматыку. Нас усё яшчэ не пускаюць. Ну вось гэта загадка ўжо больш невідавочная. Мне гэта больш падабаецца. Землятрус не пачынаецца. Ёсць імавернасць, што паходні яны не лічацца за зброю. Націснуць нібыта нічога нельга. Вось наша зброя ўся ляжыць. Няхай сабе працягвае ляжаць. А каменьчыкі я выкінуў? Дзе каменьчыкі? Во, каменьчыкі яшчэ. І стрэлы, слухайце. Стрэлы, каменьчыкі. Ну, давайте яшчэ раз паспрабуем. Алло? Не пушчайце, слухай. А магчыма, сюды трэба пакласці? Так. Я забыўся, што там нейкая палічка ёсць. Давайте возьмем нейкую одну невелічкую зброіну. Не, это не невелічкая зброіна.
О, возьмем, ды не мачете, кінжальчик возьмем і пакладзем яго туды на палічку. І ёсць імавернасць, што каб пакараць нас за тое, што там ёсць зброя, то бок напісана а ніякай зброі, але мы пакладзем туды зброю і ў пакаранні за гэта адчыняцца дзверы са слімакамі. Ля, сапраўды. Ретрит. Так, яны яшчэ до нас не дайшлі. Холера. Давай паўзі. Всё, нарэшце разабраўся. Гэта было не настолькі складана, насколькі я вытраціў часу. А як нам паглядзець уніз? Таму што вось тут у нас булава і піка. Вось як піку забраць? Вось так? Окей. Мясцовая магічная секьюрити прасіла табе здаць зброю перад уваходам. Сам без падказак. Ну так. Не, вы ж ведаеце, я люблю усялякія галаваломкі. То бок, калі я зараз туды ўвайду, мяне шыбане? Дзе там той слімак? Слімак? Я насамрэч не хачу перавяраць, ці заб'е мяне гэтая халера, калі я ўвайду ці не. Просяць аддаць зброю, я аддам зброю. Холодно стало, пойду змею подогрею. Дык яны ж холоднокроўныя. Дзе гэта слімак там божухна? А, вось ён. Слімак подкраўся. Давайте аддаем всю зброю яшчэ раз і ўваходзім, таму што відавочна там ключик чакае нас. А ключик рэч карысная. Пераправерым, каб не было ніякай зброі. Нібыта ўсё окей. Ну, слухайте, нібыта жывыя. Грыбочак, ключик і каменьчик. Зараз будзе новая паходня, хопіць мігаціць. Все. І дзверы зачыніліся, выдатна. Таму падагрэюць, бо самі не могуць. Не, так яны ж па выніку проста ў спячку упадаюць, не? Яшчэ ключик. А, то бок зараз нам трэба туды да магілы ісці. Ну, слухайце, ісці да магілы, не зрабіўшы захоўванне, я насамрэч не хачу. Давайте мы
паходню закінем і збегаем аж да пачатковага гэтага самага. Зробім чекпоінтик. Яно тут у нас побач, чаму б не зазірнуць. Наўмысна па кулінарнаму было, ухваляю. Насамрэч у мяне няма аніякіх ідэй, якія на смак змеі. Як яны ў кулінарным сэнсе? Все, ось цяпер можна будзе смела ісці да сваёй магілы. Іх ядуць, кажуць, вельмі касціныя. Ну, это відавочна, таму што вы бачылі, які шкілет у змей? Там яно даволі цікава. Перад тым, як кранаць уже гэтую кнопачку ў сярэдзіне, давайте паглядзім на сцены. Можа, тут нейкія сакрэты ёсць. Здаецца, няма. Не, здаецца, няма. Што ж тут будзе? Прыгожкі, ну так, так. І што адтуль зараз выезе? Нашыя старыя знаёмыя. Ох, прычым некалькі. Воу-воу-воу-воу-воу. Ось гэта зараз непрыемна. Так, мы пакуль што жывыя, але гэта суперчасова, таму што мы не надта жывыя насамрэч. Халера. Забілі тэншык, забілі. Усіх пазабівалі. Толькі Рагана пакуль што жывая, але гэта часова. Цікавае месца. Дужа добра, што я захаваўся. І нам трэба вырашыць, як менавіта гэтую праблему развязаць. Мы іх праігнараваць не можам, таму што за імі, відавочна, будзе другі ключик, які нам трэба. То бок іх дакладна трэба неяк забіць. Якім чынам? О, давайте паспрабуем партал. Не падманулі з могілкай, ну так. Магчыма, дарэчы, гэты партал і ёсць адказ на нашае пытанне. Я не здзіўлюся, калі зараз мы знойдзем магчымасць забіць іх паасобку. Каб былі не ўсе трое адразу, а паасобку. Што гэта было? Гэта што зараз было?
Холера. Давайте живем, хлопцы, девки. О, забили. Я выпадково выкинул эту палочку. Але, здаецца, зараз у нас ситуация лепш, чым была тады. А як яе выкарыстаць? Слухайте. Паеўшы будзем хутчэй хіліцца, так? Гэта у нас яшчэ одна піка, гэта у нас яшчэ один шчыт. Ухіленне плюс 5. Вось няхай у нас на пярэднім краі будуць шчытавікі. А позаду Арагана і Ральф. Штосьці мне падаецца, што сапраўды ў гэтым сэнс. Зараз мы гэтых жэўжыкаў тут заб'ем, і яны там не вылезуць. Альбо не, слухайце. Тут трошки незразумелая сітуацыя. Што гэта за кнопачкі? Як гэта працуе? Ну так відавочна, у нас тут нейкія парталы адбываюцца. І глядзіце, гэта карацей у нас мяшочак з нейкім, умоўна кажучы, золатам. І нам трэба яго неяк перасунуць у нейкае месца, у якое мы можам дабрацца. Але мы у ніякае месца не можам дабрацца, таму што ўсе камеры закрытыя. Вось гэты мех. Тут дакладна няма ніякіх сакрэтаў. Карацей, гэта не звязана з тымі жэўжыкамі па адчуванні. На жаль. То бок тых жэўжыкаў усё адно трэба неяк будзе свядома забіць. Халера яго ведае. Давайте ўсё ж таки паэксперыментуем з магіяй, таму што мне хочацца нейкай магіі, якая б лупашыла па плошчы. Энергія скончылася. Складана, складана. Трэба будзе гігрометр набыць, то я паняцця не маю, колькі там тэмпература. Ну так. Відавочна, што каб гарэць змяю, трэба ведаць, ці трэба яе гарэць. Кнопачак у нас усяго 2. Раз, два, 2, так.
Вось гэты мех тут перасоўваецца. Вось там нейкая падазроная халера, бачыце, там нібыта стенка, якую можна разбурыць. Гэта адзіная гэткая стенка. Але гэта значыць, што сюды трэба прыйсці з нейкага іншага месца. Давайте перасунем мех вось у гэтай, паспрабуем. На будучыню. Во, няхай тут стаіць. Сюды, калі што, яшчэ павернемся. Гэта жэўжыка мы забілі, мы атрымалі ад яго шчыт. Магчыма, цяпер нам будзе прайсцей. Камера ўтрымання. Увайсці да сваёй магілы. Слухайте. Не атрымліваецца, на жаль. Сэнс у тым, што калі б мы маглі... Калі мы актывуем гэтую кнопачку, у нас вось гэтыя дзверы зачыняюцца. Але калі б яны не зачыняліся, то мы б не далі сябе абкружыць. Мы былі б у калідоры і маглі б змагацца з адным ворагам запар. Слухайце, а можа увайсці за кімсьці з іх? То бок вось адчыняецца гэтая сцяна. Ён выходзіць, а мы ўваходзім на яго месца, становімся і ўсё, мы б'емся з адным запар. Ну давайте паспрабуем. Ходи до нас, Жевжик. Трымаемся. У нас цяпер ухіленне. Трымаемся. Трымайся, Тэншык. Трымаемся. Яшчэ адзін застаўся. Але ў нас магіі не засталося. Трымаемся! Трымайся, Тэншык! Мінус Тэншык! О! Фух! Тэншык загінула. Але у нас тут побач крышталь, мы зараз яе павернем. Не надта карысна, але ПКМ гэта яшчэ і свабодны агляд. ПКМ. О, слухайце. Чаму не карысна? Гэта плюс 1000 да гэтай самай, да імерсіўнасці. Гэта сюды. Каменьчыкі падабралі, ўсе нашыя каменьчыкі на месцы. Вопратка. Дык а гэта, а ключык? Мы сюды чыста за гэтым прыйшлі? Ці што? Нам трэба ключык. Досвід гэта карысна, але трэба нам менавіта ключык.
здаецца, няма нічога. Цікава. Тэншык схуднела. Не, тэншык зараз прачнецца. Калі тут настолькі казуальна, што нават на высокам узроўні складанасці можна адраджаць тых, хто памёр, то і клапаціцца за гэта я і не буду. У мяне іншае пытанне. Дзе халера ключык? Тэншык трошкі аж пачне, а потым зноўку пойдзе ў бойку. Не, ну досвед гэта таксама файна, але дзе ключык? Лябоўскі. Недзе 23. Ага. Ды не, вось яны ўсе трое тут памёрлі. 3 шчыты, 2 пікі. Дарэчы, а чаму 2 пікі? Не, ніякіх ключыкаў не бачу. Пакуль на моры, ну, адпачыначак. Это важная рэч. Штосьці гэтыя вашыя могілкі мяне расчаравалі. Алё. Ну, нейкія няшчасныя 3 шкілеты, якіх я забіў з другой спробы, то бок ізейша. А навошта я гэта зрабіў? Ля, у нас зараз і паходня згасне. Дзіўна, карацей. Тут у нас нічога не змянілася. Гэта там, дзе пакінулі. Просто зайшлі ляшча атрымаць, так, менавіта. Просто, ведаеце, жыццё занадта простае, занадта спакойнае. Вырашылі трошки павесяліцца. Я, дарэчы, чую кажана побач. Амулет з костак. Прымітыўны амулет. А што ён дае? Давайте амулет з костак будзем вешаць на нашага мага. Да гучыць як нешта магічнае. Магічны посах. Ё магутная зброя для мага. А дзе той посах, што мы падабралі? Ага, глядзіце, магія холаду 3. Вось гэта і вось гэта. Прышпільна. Гэта магія зямлі. Бесценны двопыт. Ну, пэўнена, у Мексіцы ноччу таксама не курорт, хай не драматызуе. У Мексіцы ноччу увогуле у гэткіх мясцінах ночы аж холадна. Вядома, не мароз, але холадна аж трэба коўдра, каб не замёрзнуць ушчэнт.
М. Оборона 3, оборона 2. Сила ударов +1. Давайте мы на тэншыка нагавіцы потым апранем. Іншая справа, што ну незразумела, што далей. Катэгарычна незразумела, што далей. Тут мусіць быць ключик, але яго тут няма. Адсюль мы ключик забралі, яго мы ўжо скарысталі. Новы ключик мусіць быць ось там, але яго тут няма. Дзіўна. Мо не знайшлі. Не, ну тут аўтаматычна падымаюцца рэчы, але ты, якія вытраціў, то бок тут аўтаматычна падымаюцца каменьчыкі, напрыклад, якія я кінуў. А ўсё іншае трэба падымаць свядома. Ну ось давайте яшчэ раз паглядзім інвентар. Грыбочки, скруткі, мяска. Ну, нічога няма. Давайте плашча і нагавіцы на тэншыка насунем. Не. Ну, бачце, няма. Ніякіх ключоў у інвентары няма. Божухна. Не дуры мне галаву, паходня. Давайте яшчэ раз агледзім сцены. Можа, я штосьці не заўважыў. Урэшце рэшт, я дужа неуважлівы чалавек. Нармалёва, нармалёва. Нічога, нічога. Ну, то бок і нават надпіс, які перад дзвярыма, ён нічога асаблівага насамрэч не абяцаў. Нам проста абяцалі, што мы тут памрэм. І нічога акром гэтага. Але насамрэч я разлічваў на ключик, таму што, ну, усё іншае мы даследавалі. А гэта значыць, што ключик мусіў быць тутака. Дзіўна. Незразумела, як даць рады з гэтым мяшочкам, і незразумела, дзе ўзяць ключик. Дзіўна, дзіўна. Зараз на Reddit прачытал гісторыю, як у фацэта пасярод лютай зімы адключылі электрычнасць, пакуль ён быў на працы. І нерухомую змею 3 гадзіны у байцы целам адагравала. Ну так, яно гэтак і працуе.
Я так разумею, дарэчы, що тут яно не генерыцца, а яно вось якое ёсць, такое ёсць. Я правильно разумею, що тут не выпадкова згенераныя падзямеллі, а гэта канкрэтна складзеныя распрацоўшчыкамі багамі. Вось самы пачатак. Дзякую за фолоу. Крывіч. Так, гэта менавіта данжаны. Гэта суперкласічныя данжоны. Мы насамрэч на гэтым канале ўжо прайшлі цалкам Darkest Dungeon і вось вырашылі пайсці у Legend of Grimrock. Таксама данжоны. Ці няма тут такого бясконцага рэжыма з генераванымі падзямеллямі? Я ўжо чэкнуў, рэжыма няма, але ёсць мод. Ёсць мод, які дае магчымасць вось ці то згенераваць бясконца, ці то яшчэ неяк. Карацей, я бачыў нейкі адпаведны мод. Я на ModDB, вядома, чэкнуў усялякае гэткае, таму што мяне цікавіла, ці ёсць магчымасць зрабіць гульню яшчэ складаней. Ну, слухайце, было б кайфова, калі б тут быў гэты альбо крауд-кантрол, альбо штосьці, нейкая інтэграцыя з твічом, каб вы мне перашкаджалі гуляць. Гэта ж было б кайфова. Але, на жаль, няма. У гэтай гульні трэба прайсці ад карацей як мага глыбей. Калі мы дайдзем на максімальную глыбіню, нас не заб'юць, карацей, таму што мы ўсе злодзеі, нас у якасці пакарання сюды закінулі, і ў тым выпадку, калі мы пройдзем тутака, нас адпусцяць на волю. Ёсць кастомныя ўзроўні, не ведаю. Я глядзеў толькі на першую частку. Падглядзеў, падказка, ну, не спяшаемся з падказкамі. Ўсё ж такі цікава паблукаць у падзямеллях. Божухна, якая весялосць у годмодзе, ось я, шчыра кажучы, не ведаю. Адзінае, дзе больш-менш яно можна трошкі сказаць, што цікава, гэта всялякія GTA, якія пясочніцы, у якіх, ну, весела разносіць горад. Але гэта, нават гэта весела толькі часова. А ў гэткіх гульнях, чым больш пакут, тым цікавей. Ну, бах, які ключык праваліўся праз падлогу. Ну, на падлозе дакладна нічога няма. Падлогу я ўжо агледзеў некалькі разоў. Таму, калі раптам ён мусіў выпасці з гэтых 3 жэўжыкаў, ну, тады мы ў дупе. Як бы я не любіў складаныя загадкі, а выцягнуць ключык з-пад падлогі я, на жаль, не магу. Можа, я яго дзесьці проста ў куце не заўважыў, дарэчы. Давайце уважліва агледзім гэтыя ўсе мясціны. Чыста, пуста, чыста. Бага няма, ўсё добра? Добра. А то напужаў ужо.
Магчыма, тут просто нейкія іншыя каменьчыкі трэба націскаць. Не гэткі, як мы звыклі, а больш спецыфічныя нейкія. Інтэрактыраваць мы можам толькі з гэтымі вось калеркамі. Магчыма, трэба неякіх камбінаваць. У нас ёсць 3 рычага. Чаму іх менавіта 3, мы не ведаем. Магчыма, каб мы не маглі надта хутка збегчы ад гэтых жаўжыкаў, а магчыма, у гэтым і ёсць загадка. Дарэчы, націскная халера. Шо? Добра. Ой, пікю, нібыта штосьці добрае раздаецца. Тактычны стэлс нейкі. Окей, забяром. Тактычныя стэлсы мы любім. Ну, то бок я больш люблю менавіта звычайныя стэлсы. Але тактычныя стэлсы таксама неблаго. Напрыклад, аднойчы мы дабярэмся праходзіць камандыс. Стэлс я люблю, калі з вачэй, насамрэч. Добра, добра, забяром. На Харона скін выкацілі, аж плачу. Окей. Шо адбываецца? Зноўку гэтая халера. То бок яна проста перыядычна адбываецца. Гэта не было штосьці звязанае з тым пакойчыкам. Напужаўся. Дзякую. Пакуль мы тут хадзілі, я не звяртаў увагу на столю. Магчыма, на столі штосьці у нас нейкі прышпіл. Альбо я просто няўважлівы, тут дзесьці на падлозе проста ляжыць ключык. Окей, добра, Пюрбай, падказвай. Мне спадабаецца? Ну, добра, зазірну у блюскай пасля стрыма. Пагляджу. То бок усё ж такі партальная гэтая халера. Я спадзяваўся, што тут у нас будзе нейкае гэта самае. Нейкае проста золата. Так, ну тут мы, дарэчы, таксама не далі рады. Зараз будзем, значыцца, эксперыментаваць. Там мы проста атрымалі люлей. А тут мы мусім штосьці іншае зрабіць. Усе пакойчыкі зачыненыя.
Там вось у сцяне нейкая рашотка. Гэта адзіная зачэпка, якую я маю. Давайте просочим. В сенсе. Вы хочете сказать, что простое, что я забил гэтых жэўжыкаў, мы атрымалі мяшок. Не таму, што гэта была нейкая загадка, а таму, што ось так яна лера. Ну, карацей, будзем ведаць, што тут яно гэткім чынам таксама працуе. І ў нас цяпер, дарэчы, ёсць мяшок. Дадатковы інвентар. Вось гэта, дарэчы, раптоўна. Гэткіх механік я не чакаў, калі шчыра. Ай, ну окей. Все. Трошки расчароўвальная загадка под конец, тым не менш мы просунуліся, мы захаваліся, мы жывыя, узброеныя на найвышэйшым узроўні складанасці, на класічным у класічным рэжыме мы прасоўваемся далей бадзёра, і мне гульня, дарэчы, піпец як падабаецца. Добренько, давайте, мабыць, зараз пойдзем глядзець, каго можна рэйдануць. Пачаткам я задаволены, будзем праходзіць. Пакуль не пераможам. О, Локі! Локі! Локі, па-першае, стрыміць, па-другое, стрыміць панікор. Выдатна. Значыць, сёння мы ідзем у рэйд да Локі. Божухна, як даўно яго не стрыміло. Добра, што яго тодзі расштурхаў, я так разумею, і ён павяртаецца. Ну што, шаноўнае спадарства, спадзяюся, вам таксама спадабалася. Гэтак жа спадабалася, як мне. Заўтра у нас панядзелак. Значыцца, мы будзем дамалёўваць пінгвіна. Усім добра паспаць, усім добра адпачыць. І пабачымся заўтра. Дзякуй, дзіркі, дзякуй. Дабранач, шаноўныя. Так, працяг, ну, відавочна працяг будзе. Працяг будзе абсалютна без аніякага сумнёву. Дабранач, яшчэ раз дзякую за фоллоу. Крывіч. Всё, пабачымся заўтра, ляцім да Локі. Буду спаць 8 гадзін, так. Так само атмосферно. Йоу, дякую за рейд. До речі. Гэта, ну, кайфы. Не, это я не ведаю, што. Гэта неправда ўсё. Гэта ўсё сон. Жесть. Йоу, вітанки усім, подписывайтесь. Тут, уже подписались, дякую. Шалом. Вось, да я не ведаю, ну стрыміць гэта ж так, ну, людзі, якія стрымяць і пры гэтым так кайфова робіць, гэта што шмат людзей глядзяць. Гэта трэба ўмець. Проста для мяне стрымы, калі я заходжу, ну, вельмі рэдка я менавіта проста гляджу.
Ну, у сэнсе, для мяне больш цікава, што ў чаце адбываецца, асабліва калі мы пра беларускамоўны сегмент кажам. Я не ведаю чаму, але мне ну даволі цяжка проста глядзець, як што там адбываецца, таму што ну не ведаю, гэта шмат гадзін глядзець, як проста чал гуляе, ці як проста чал глядзіць на аватара, які танчыць. Супер дзіўна. Гэта у якую эпоху мы жывем? Што вось гэта пачалось? Вітанкі ўсіх. І яшчэ раз дзякуй за подписки. Спасылку на OnlyFans. Ды не будзе. Лапки на стол. Ды не. Так ну, яны ж гэта 2 разы біцы былі, 2 разы лапкі былі. Зараз цана падымаецца да 100, калі што, таму не трэба дзесятку кідаць. Мне ўжо сорамна стала проста. Ну, што тут размаўляем. Так, размаўляем. Я не... Тут яшчэ, блін, я не ведаю, як цікава паспытаць у іншых. Жесть. Навошта ты гэта зрабіў? Гэта так дзіўна. Я тады хоць пагляджу, як гэта выглядае на камеру. О, як. Жесть. Навошта вам гэта?